з пастановы аб дзяржаўнай здрадзе. У пакаранне за паўстанне кожны раён мусіць ахвяраваць дзяўчыну і хлопца ад 12 да 18 гадоў для цырымоніі жніва. Гэтыя даннікі павінны быць дастаўленыя ў Капітолій, дзе будуць змагацца на арэне, пакуль не застанецца адзін пераможца. Ад сёння і па век вякоў гэты конкурс будзе вядомы як «Галодныя гульні». Мяркую, гэта наша традыцыя. Яна бярэ пачатак з цяжкага перыяду нашай гісторыі. Так. Але мы знайшлі шлях ацалення. Спачатку гэта быў напамін паўстанцам. Цана, якую раёну мусілі заплаціць. Але гэта перарасло ў большае. Мяркую, гэта тое, што яднае нас. Гэта вашы трэція гульні. Чым яны будуць адметныя? Усё добра. Гэта быў толькі сон. Усяго сон. Яны абралі мяне. Я ведаю, што ты адчуваеш. Прым тваё імя толькі з'явіцца, цябе не абяруць. Паспрабуй заснуць. Я не магу. Паспрабуй. Пастарайся. У глыбі лугу, у ценю івы, конік скакаў, зялёны і мілы. Памятаеш эту песню? Так. Засынай. Мне трэба ісці. Куды? Проста трэба. Але я вярнуся. Люблю цябе. Пойдзеш на харч. І што ты з ім зробіш, калі заб'еш? Халера, Гейл! Гэта не смешна. Што ты будзеш рабіць з 50-кілаграмовым аленем, Кэтніс? Міратворцы кішма кішаць. Я бы прадала яго. Ім жа. Натуральна? Як быццам ты з імі не гандлюеш? Не, не сёння. Гэта першы алень за год. Цяпер я ні з чым. Так.
А што, калі б усе проста перасталі глядзець? Не перастануць. А калі б мы перасталі глядзець? Гэтага не будзе. Абіраем любімца і смуткуем па яго смерці. І дота. Гейл, Калі ніхто не глядзіць, то і гульняў няма. Гэта проста. Што? нічога. Добра, смейся. Я не смяюся з цябе. Мы б здолелі, ведаеш? Сысці, жыць у лесе. Чаму бы не? Нас хопяць. Можа, не. Адрэжыць нам язык ці горш. 5 міляў не пройдзем. Не, мы пройдзем. Па гэтым шляху. У мяне ёсць прым, у цябе браты. Возьмем іх Прым у лесе. ці пакінем. Ніколі не хачу дзяцей. Я б хацеў, каб не жыў тут. Але ты тут. Але каб не быў. О, забыўся. Вось, Матка боска, яна сапраўдная? натуральна. Каштавала мне вавёрку. Шчаслівых галодных гульняў. І няхай поспех заўсёды будзе з вамі. Шмат разоў цябе запісвалі? 42. Баюся, поспех ужо не са мной. Дзякуй, дзяўчынка. Што гэта? Гэта сойка дражніла. Колькі? Пакінь сабе. За так. Дзякуй. Мам, О, паглядзі на сябе, ты цудоўная. Давай заправім хвосцік ззаду. для цябе таксама ёсць убор. Добра. Цяпер ты таксама цудоўная. Вось бы я была такой. О, не. Вось бы я была такой, як ты, качаня. А я табе нешта прынесла. Гэта сойка дражніла. Гэта абярэг. Пакуль ён у цябе, нічога кепскага не здарыцца. Дамова? Я абяцаю. Прым, усё добра, ўсё добра. Зараз будзе рэгістрацыя. Яны ўколюць пальчык, каб узяць кропельку крыві. Не страшна. Прым, гэта не больно, зусім крыху. Так? Потым сядай з малодшымі, я цябе знайду, дамова? Наступны. Наступны.
Праходь. Наступны. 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 Прывітанне! Вітаю, вітаю. Шчаслівых галодных гульняў і няхай поспех заўсёды будзе з вами. Так, пакуль пачынаць. У нас ёсць спецыяльны фільм, прывезены наўпрост з Капітолія. Вайна. Жудасная вайна. Удовы, сіроты і безбацькоўства. Паўстанне пахіснула нашу краіну. 13 раёнаў паўсталі супраць краіны, што карміла, любіла і абараняла іх. Брат пайшоў на брата, пакуль нічога не засталося. Затым надышоў мір. Цяжка і няпроста здабыты. Людзі уставалі з попелу, і пачалася новая эра. Але ў свабоды ёсць кошт. І перамогшы здраднікаў, мы пакляліся ўсім народам не даць паўтарыцца такому зноў. Было пастаноўлена. Усе раёны Панема мусяць абраць аднаго хлопца і дзяўчыну, што будуць змагацца да скону, ў барацьбе за гонар, адвагу і самаахвяравання. Адзіны пераможца, шчыра ўзнагароджаны, будзе нашым сімвалам шчодрасці і даравання. Так мы памятаем наша мінулае, так мы абараняем нашу будучыню. Як я гэта люблю! Так, час надышоў, каб абраць адважных маладзёнаў, дзяўчыну і хлопца, якія будуць прадстаўляць гонар раёна 12 на 74-х штогадовых галодных гульнях. Як звычайна, дамы наперад. Примроуз Эрдзін. Дзе ты? Падымайся. Давай, падымайся. Прым! Прым! Не! Я добрый охотник! Я добрый охотник! Я выкликаю сяданником! Здаецца, у нас есть добраахвотнік. Сыходь адсюль, табе трэба сысці. Не! Знайдзі маму. Не! Прым, знайдзі маму, мне шкада. Не! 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 Нечаканы паварот падзей у 12-м раёне. Першы ў гісторыі добраахвотнік 12-го раёна. Давай сюды. Давай, любая. Як твоё імя? Кэтніс Эвердын. Іду ў заклад, гэта твоя сястра. Правільна?
Так, Давайте щиро поаплодуем нашей першей доброохотнице Кэтнис Эвердин. А зараз, хлопчики. Піта Меларк. Ось і яны. Даннікі району 12. Наперад, милые, потисните руки. Шчаслівых галодных гульняў. І няхай поспех заўсёды будзе з вами. У вас 3 хвилины. Прым, супакойся. У мяне мала часу. Прым, паслухай. Усё будзе добра. Не бяры ў іх лішняй ежы. Не варта падстаўляць сваё імя, добра? Слухай, Прым. Гейл будзе побач, ты можаш прадаваць казіны сыр. Паспрабуй перамагчы. Можа, атрымаецца. Канешне, я ж разумная, так? Ты ўмееш паляваць. Менавіта. Яна цябе абароніць. Дзякуй. Табе нельга замыкацца зноў. Я не буду. Не, табе нельга. Як пасля бацькавай смерці. Мяне не будзе, у яе ёсць толькі ты, нягледзячы ні на што ж видзелі яе, зразумела? Не плач. Не плач, не трэба. Пора. Усё добра, Прым, усё добра. Не! Не! Я абяцаю, Прым. Я ў норме. Я ведаю. Праўда. Слухай сюды. Ты мацнейшая за іх, гэта так. Знайдзі лук. Яго можа не быць. Знайдзі і пакажы сваю моц. Яны прагнуць добрага шоу, і ўсё. Калі няма лука, зрабі яго. Згода? Ты здольная паляўнічая. Наш жывёл. Няма розніцы, Кэтнис. Хэл з 24 выйдзе толькі адзін. І гэта будзеш ты. Усё, Паклапаціся пра іх, не давай ім галадаць. пора. Хутка ўбачымся, дамова? Вам так пашанцавала? Крыштальныя люстры, плацінавыя дзвярныя ручкі.
і палёт. Будзеце ў капітоліі ў імгненні вока. І самае цудоўнае, нягледзячы, што вы тут, вы маеце магчымасць насалоджвацца ўсім гэтым. Пайду знайду Хейміча. Ён, верагодна, ў бары. Ты яго ведала? Хейміча. Ведаеш, ён наш настаўнік. Ён калісьці перамог. Слухай, калі не хочаш размаўляць, я разумею, але крыху дапамогі не зашкодзіць. Мае віншаванні. А дзе лёд? Я не ведаю. Ну, дык... З чаго пачнем? Такі хуткі. Большасць з вас так спяшаецца. Так, я хочу ведаць план. Як наш настаўнік вы... Настаўнік? Ага, вы мусіце даць нам парады, як заваяваць спонсараў. А, ну добра. Змірыцеся з магчымасцю немінучай смерці. І помніце, глыбока ў сэрцы я не магу вас выратаваць. Тады навошта ты тут? Праз напоі? З мяне досыць! Праз цябе я праліў мой напой на новыя штаны. Ведаеце, пайду-ка я дапіваць у свой пакой. Я не павінен быў. Што, ён бескарысны? Пагавару з ім. У нас двое 16гадовых. Так. Памятаеш гэты год? О, адзін з маіх улюбёных. І адна з улюбёных арэнаў, шэбень, зруйнаваны горад. Захапляльна. Ад гэтага моманту, які вы не забудзеце, калі даннік робіцца пераможцам. Раней ты задубееш. Я запалю агонь. Запалі, каб цябе забілі. Што зрабіць, каб цябе забілі? О, радасць. Чаму б табе не далучыцца? Я якраз даваў жыццева-ратавальныя парады. Напрыклад. Я запытаўся, як знайсці сховішча. Што досыць карысна, пакуль ты жывая. І як яго адшукаць? Перадай Джэму. Як знайсці сховішча? Дай мне хаця б прачнуцца, любая.
Гэтае настаўніцтва вельмі ўспусташае. Пасунь-ка мармелад. Гэта чырвонае дрэва. Глядзіце-ка, ты забіла сурвэтку. Ты насамрэч хочаш ведаць, як выжыць? Ты мусіш спадабацца людзям. Вой, такога ты не чакала. Калі ты ўсярэдзіне гульні, згаладнелая, змерзлая, крыху вады, нож ці пару запалак могуць стаць мяжой паміж жыццём і смерцю. І гэтыя рэчы прыходзяць ад спонсараў. Каб іх атрымаць, ты мусіш спадабацца людзям. І пакуль што, любая, да дасканаласці табе далёка. Вось ён. Агромністы. Неверагодна. Давай, долучайся. Кіруй, куды нож. Ён ведае, што робіць. Што вы думаеце пра нашых жаўнераў, пабачыўшы іх? Ці чакаюць нас нейкія сюрпрызы гэтым годам? Цяжка меркаваць адразу пасля жніва, але мяркую, гэта цікавы звяз. Так. Тое, што ў нас ёсць добраахвотнік з аддаленага раёну, ужо пра нешта сведчыць. Што гэта? Што гэта? Мяркуем прамыць цябе зноў перад сустрэчай з сынам. Гэта самая смелая рэч, якую я калі бачыў. Я пра твою сястру. Я сына. Кэтніс. Мне шкада, што гэта здарылася, і я зраблю ўсё, каб табе дапамагчы. Большасць мяне проста віншуе. Я не бачу ў гэтым сэнсу. Сёння ўвечары будзе парад даннікаў. Я збіраюся паказаць цябе ўсяму свету. І ты зробіш мяне прывабней. Я зраблю так, каб ты ўражвала. Звычайна выбіраюць строі раёна. У нас вугальныя шахты. Але гэта не па мне. Вас павінны запомніць. Табе патлумачылі пра спонсараў? Так, але ў сяброўстве я не моцная. Паглядзім. Проста нехта настолькі смелы не можа быць убраны ў ідыёцкі строй. Спадзяюся. Агонь не сапраўдны, і ў адзенні вы нічога не адчуеце. Выглядае сапраўдна. У гэтым ідэя. Гатовыя? Не палохайся. Я не баюся. Больш за 100 000 людзей стоўпіліся, каб зірнуць на сёлетніх даннікаў. І спонсары ўбачаць даннікаў упершыню. Важнасць гэтага моманту нельга пераацаніць.
Вельмі добра. Першая калясніца на лік 15, 14, 13. Гэта яны. Сёлетнія даннікі. Найзахапляльны прабег, проста дрыжыкі пад скуры. Хіба не можа падабацца, як іх стыль дакладна адлюстроўвае характар кожнага раёна. Вось 4-й раён. Рыбалоўства. Напраўду выдатна. Вельмі добра. Наўпрост за імі магутныя завадчане. А там? Што гэта ззаду? Давай, ім спадабаецца. Вы бачыце, што за мілата? Маладзёны ўзяліся за рукі. Кажучы, я ганаруся, што з 12-га раёна нас не зацьміць. Хараство! Цяпер нашу ўвагу ад іх не адцягнуць. Прэзідэнт Сноу, вы ў эфіры. Вітаю! Вітаю! Даннікі! Ми вітаємо вас! Ми салютуємо вашій смілості і самоохвярності. І ми жадаємо вам щасливих голодних гульняв. І нехай поспіх заўсёды будзе з вами. Гэта было шыкоўна. О, пра нас будуць усе размаўляць. Так смела. Не боишься стать ахвярой полымя? Штучнага полымя? А ты не боишься? Пройдем вышэй. Кожны раён мае свой паверх. І паколькі вы з 12-га, у вас пентхаус. Наперад. Так, тут гасцёўня. Я ведаю. Так, ваши пакоі вось там. Чаму б вам не асвяжыцца перад вячэрай?
Праз 2 тыдні 23 з вас памруць. Адзін застанецца жыць. Той, хто будзе найбольш уважлівы наступныя 4 дні. У прыватнасці да таго, што кажу я. Першае. Не біцца з іншымі даннікамі. У вас будзе процьма часу на арэне. Абавязковых практыкаванняў 4, астатнія індывідуальныя. Мая парада. Не ігнаруйце навыкі выжывання. Усе прагнуць схапіць меч, але большасць загіне праз натуральныя чыннікі. 10% ад інфекцый, 20% ад абязводжвання. Бездапаможнасць забівае, як і нож. Дзе мой нож? Дзе ты пакінуў? Я пакінуў яго. Не кранай мяне! Мляха, ты скраў мой нож! Я не браў яго, не браў! Ты хлусіш, маленькі засранец! Ты скраў мой нож! Адчапіся! Сядай ужо! Я дачакаюся да арэны. Ты будзеш першым, так што сцеражыся. Усе ў лінію! Не цямеш, на каго напароўся, Като. Лёгкая кар'ера. Ведаеш, хто гэта? З першага. І другога. Да 18 гадоў трэніруюцца ў акадэміі, а пасля выклікаюцца. Таму яны смяротна небяспечныя. Але тут іх ніяк не вылучаюць. Яны жывуць у такіх жа пакоях. І дэсерт ім есці не можна. А вы можаце? І наколькі яны моцныя? Відавочна, вельмі моцныя. Перамагаюць амаль штогод, але Амаль. яны фанабэрлівыя. А фанабэрыстасць можа стаць праблемай. Чуў, ты ўмееш страляць? Трохі. Яна лепш за трохі. Тата купляе ў яе вавёрак. Ён кажа, яна цаляе ім проста ў вока. Піта моцны. Што? Ён можа перакінуць мех з мукой цераз галаву, я бачыла. Я нікога не заб'ю мехам з мукой. Але ў цябе большыя шансы выжыць, калі за табой пойдуць з ножом. У мяне няма шансаў выйграць, ніякіх, добра? Гэта праўда. Усе гэта ведаюць. Ведаеш, што сказала мама? Раён 12 нарэшце можа перамагчы. Але яна казала не пра мяне. Яна мела на ўвазе цябе. Я ўжо наеўся. Я таксама. Кінь тую жалязяку. Што? Не, Хэміш забараніў да шоу. Мне ўсё адно, што ён сказаў. Яны глядзяць на цябе, як на сняданак. Кідай.
Прывіт. Вітанне. Як ты гэта зрабіў? Я здабляў пірагі ў пякарні. Зараз пакажу. Бачыш? Ага. Здаецца, за табой хвосцік. Заўтра яны выклічуць вас па адным і будуць ацэньваць. Гэта вельмі важна, бо высокі рэйтынг уплывае на спонсараў. Прыйшоў час паказаць ім усё. Там будзе лук, прадэманструй майстэрства. Піта, дэманструй сваю моц. Пачнуць з першага раёна, таму вы апошнія. Не ведаю, як яшчэ пераканаць. Зрабіце так, каб вас запомнілі. Кэтніс Эверден. Гей, Кэтніс. Цаляй трапна. Кэтніс Эверден. Район 12. Дякую за вашу увагу. Ты звар'яцела! Я разлавалася. Раззлавалася? Ты цяміш, што твае паводзіны адлюструюцца кепска на ўсіх.
Не толькі на табе. Яны хочуць шоу, усё файна. Як наконт непрыстойнасці, сына? Хіба гэта прыстойна? Ну, нарэшце. Спадзяюся, ты заўважыў, што ў нас праблема. Выдатны стрэл, сэрцайка. Што яны сказалі? Калі ты пацэліла ў яблык? Яны выглядалі ўражанымі. А ты што сказала? Дзякую за вашу увагу. Геніяльна! Геніяльна. Будзе не так смешна, калі гэта вылезе бокам. Каму? Ёй? Цему? Усё ўжо вылезла. Прыслаб карсет, папі чаго. Я б усё аддаў, каб гэта ўбачыць. Як вядома, даннікаў ацэньваюць па шкале ад 1 до 12 па 3 днях праверкі. Стваральнікі гульні ацэньваюць. Раён першы, Марвел, з балам 9. Ката, 10 балаў. Клау, з балам 10 балаў. Раён 7. Раён Ру з балом 7. Раён 12. Піта Меларк з балом 8. Някепска, браво. І ўрэшце раён 12. Кэтніс Эвердин з балом 11. Віншую. Я думала, яны злуюцца. Яны ўпадабалі дзёрзкасць. За Кэтніс Эвердин, вогненную дзяўчыну. 11? Яна заслужила. Яна пусціла стралу ў твою галаву. У яблык. Каля твоей галавы. Сядай. Сенека, як думаеш, чаму ёсць пераможца? Пра што вы? Я пытаю, чаму ў нас ёсць пераможца? Чаму проста не ладзіць масавыя аблавы і пакаранні, калі мы хочам падпарадкаваць раёны? Было б значна хутчэй. Надзея. Надзея? Надзея. Яна адзіная, мацнейшая за страх. Крыху надзеі гэта карысна, шмат надзеі небяспечна. Іскра добрая, пакуль стрыманая. Таму стрымлівай яе. натуральна. Лупіла вочы на мае ўпрыгожванне, не магла вачэй адняць. Было і непрыемна, калі шчыра. О, Хеймідж, далучайся. У нас ёсць твоя любімая страва. Любата. Дзе Піта? Ён у пакоі. Слухай, заўтра апошні дзень. Нам будзе дазволена працаваць са сваімі даннікамі. Таму выходзім о 9. А што наконт яго? Не, ён пажадаў рыхтавацца самастойна. Што? Такое калі-нікалі здараецца. Пераможца ж адзін, так? Нам неабходны шакаладны мус. Шаноўнае спадарства, ваш майстар цырымоній Сізар Флікерман. Дзякуй! Вітаю, вітаю, вітаю! На 74-х штогадовых галодных гульнях! Усяго праз 5 хвілін яны ўсе будуць тут! Даннікі, пра якіх вы столькі чулі! Вы ў захапленні? Я хачу пачуць!
Чароўна. Я гэтага не адчуваю. Ты разумееш, што ты прыгожая? Не, я не ведаю, як спадабацца. Як вы ўсе гэта робіце? Ты спадабалася мне. Гэта іншае, я не старалася. Менавіта. Проста будь сабой, я буду побач. Уяўляй, што гаворыш са мной. Дамова? Добра. Даннікі, пра якіх вы столькі чулі. Давайте шчыра пааплодуем іх. Глімер! Глімер, ты гатовая? Так, Цезар, я готовая. Мне гэта падабаецца. Шчыра пааплодуем! Марвел! Вітанне, Клоу. Прадстаўляць свой раён гонар. Ты баец? Я падрыхтаваны і гатовы на ўсё. Ката! Good. She can climb trees. You're pretty quick. And are you a hunter? Gathering? З раёна 12-го. Вы ведаеце яе як дзяўчыну ў агні. А мы ведаем цудоўную Кэтнис Эвердин. Што? Здаецца, нехта хвалюецца. Я сказаў, што выезд на парадзе даннікаў быў досыць няпростым. Хочаш распавесці? Я проста спадзявалася не згарэць жыўцом. Калі ты выйшла з той калясніцы, мушу прызнацца, маё сэрца спынілася. Вы таксама гэта адчулі? Яно спынілася. Як і маё. Цяпер пра полымя. Яно сапраўднае? Так. Насамрэч, яно сёння са мной. Хочаце ўбачыць? Зачакайце. Гэта бяспечна? Так. Што думаеце, народ? Мяркую, гэта так. Гэта было проста нешта. Кэтнис, гэта нешта. Дзякую за гэта. Яшчэ толькі адно пытанне. Яно пра тваю сястру. Нас усіх кранула, калі ты выклікалася добраахвотніцай. Ці прыйшла яна развітацца? Так. Прыйшла. І што ты ёй сказала у канцы? Я сказала, што пастараюся перамагчы. Буду старацца дзеля яе. Натуральна. Пастарайся. Паненкі і паны, з раёна 12 Кэтнис Эвердин, дзяўчына ў агні! Ты зрабіла гэта. Усё было выдатна. Дзякуй. Малайчына Сонейка. Дзякуй. Выдатная сукенка.
не твоя. Піта Меларк! Вітаю, Піта! Як ти знаходиш Капітолій? Тільки не кажи з мапай. Ён іншы. Тут усё іначай. Іначай гэта як? Дай нам прыклад. Напрыклад, душы тут дзіўныя. Душы. Так, А у нас дзіўныя душы. можна спытаць, Сізар, ці пахну я ружамі? А я? Так? А я пахну? Ты пахнеш лепш за мяне. Я жыву тут долей. У гэтым ёсць сэнс. Дык, Піта, скажы мне, цябе чакае дома асаблівая дзяўчына? Не, па праўдзе не. Не? Ні на імгненне не веру. Зірніце на гэты твар, такі прыгожы хлопец, Піта. Распавядай. Ну, ёсць. Ёсць дзяўчына, якую я кахаю. Але не думаю, што яна заўважала мяне да жніва. Добра. Вось што я скажу. Ты пойдзеш і выйграеш гульні. І калі ты вернешся, яна проста мусіць быць з табой. Так, народзе! Дзякую, але я баюся, перамога мне не дапаможа. Чаму не? Бо яна прыехала са мной. Тады вельмі шкада. Так, шкада. І я зычу вам поспеху. Дзякуй. Піта Меларк. Раён 12. Што за хрень гэта была? Ты са мной не размаўляеш і кахаеш? Рыхтуешся самастойна, гэта твая гульня? Хопіць, хопіць! Згуляем цяпер, Ён табе дапамог, зрабіўшы слабай. зрабіўшы цябе жаданай. Што ў тваім выпадку карысна, Сонейка? Ён мае рацыю. Вядома, маю. Цяпер у мяне ёсць закаханая з 12-го раёна. У цябе няма закаханых. Гэта тэлевізійнае шоу, і стасункі з гэтым хлопцам могуць прыцягнуць спонсараў, што ўратуе тваё дурное жыццё. Добра, чаму б табе не пайсці? Можа, атрымаецца сабраць вас да заўтра. Паводзіны. Ты таксама Прывітанне. не можаш заснуць? Не, канешне. Прабач мне тое. Я меркаваў гэта як камплімент. Я ведаю. Слухаеш? Так. Я не хачу, каб яны мяне змянілі. Як яны цябе зменяць? Я не ведаю. Зробяць не такім, які я ёсць. Не хачу быць лялькай у іх гульні. То бок ты не будзеш забіваць? Не. То бок, вядома, буду, як і ўсе, калі час прыйдзе. Але я мару прыдумаць спосаб паказаць ім, што я ім не належу. Калі я іду на смерць, я хачу застацца сабой. У гэтым ёсць нейкі сэнс? Так.
Але мне так думаць нельга. У мяне сястра. Так, я ведаю. Верагодна, заўтра ўбачымся. Убачымся. Наперадзе яны выставяць розныя рэчы, проста ў вусце рога багацця. Там нават будзе лук. Не ідзі туды. Чаму не? Там пачнецца крывавая лазня. Гэта не твая гульня. Ты збочваеш, бяжыш, знаходзіш узгорак, шукай ваду, вада твой лепшы сябар. Не саступай з п'едэстала раней часу, а то яны цябе ўзарвуць. Не буду. Кэтніс, ты здолееш. Дзякуй. Дай руку. Дай руку. Дай руку. Што гэта? Твой трекер. Яшчэ адна хвіліна, панове. Фінальная праверка. 15-й, яны лятуць. Трымай. Дзякуй. Тридцать секунд. Мне нельга рабіць стаўкі. Але каб мог, паставіў на цябе. Двадцать секунд. Десять секунд. Добра, яны ў трубе.
50, 49, 48, 47, 46, 45, 44, 43, 42, 41, 40, 39, 38, 37, 36, 35, 34, 33, 32, 31, 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22. І вядома ж, знаёмы гук гарматы, які азначае канец яшчэ аднаго данніка.
Такім чынам, 13 пайшлі ў першыя 8 гадзін. І, Клаўдыяс, здаецца, у нас сфармаваўся альянс. Бачили її твар? Не, калі ласк, не забівайце мяне, не. Эй, каханак. Яна дакладна пайшла туды? Докладно. Глядзі мне. Там же было ее село. А нельга цяпер яго забіць? Ён, гэта шанец знайсці яе. Сэр, яна амаль на ўскрайку. 2 кіламетры ад бліжэйшага данніка. Павернем яе назад. Кидаем другі на мой лік. 1, 2. Яна кіруецца да левай мяжы. Добра, зрабі мне там дрэва. Канешне. Яна амаль тут. Люцыя, падрыхтуй гармату. Во дзе яна! Вось яна! Дзетка, ты куды?
Забей ее, Като! Я тебя достану! Добро, давай. Забей яе. Давай, давай. Можа табе кінуць лук? Давайте яе вычакаем. Яна ўсё адно спусціцца або памрэ з голаду. Заб'ем яе тады. Няхай. Распалите вогнішча. Дякую.
Клаўдыс, здаецца, гэта трекер-джакерс. Яны смяротна небяспечныя. Вельмі. Для тых, хто не ведае, трекер-джакерс генетычна сканструяваныя восы, атрута якіх выклікае пякучы боль, моцныя галюцынацыі і смерць. Бяжы! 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 Халера, ідзі прэч! Кэтніс, што ты робіш? Ідзі! Акрамя смяротнай небяспекі, атрута зжала гэтых восаў выклікае моцныя галюцынацыі. Калі ласка, адгукніся! Кэтніс, бяжы!
Иди прэч! Что ты робишь? Бяжи! Ру? Усё добра. Я цябе не пакрыўджу. Хочаш кавалак? Не, усё добра. Трымай. Дякуй. Як доўга я спала? Пару дзён. Я мяняла твоё лісце двойчы. Дзякуй. Дык што адбылося без мяне? Дзяўчынка з першага і хлопец з 10-го. А хлопец з майго раёна? Ён у парадку. Мяркую, ён каля ракі. Усё праўда? Што? Ты і ён. А дзе катой астатнія? Яны склалі ўсе запасы ля возера. Вялікая кіпа кшталу піраміды. Гучыць спакусліва. Гэтая зеляніна закурэе як шалёная, таму калі распаліш, рухайся да наступнага вогнішча. Гэтую запалі апошняй, і мы перастрэнемся тут. Згода. Я знішчу іх дабро, пакуль яны шукаюць нас. Нам патрэбны сігнал на выпадак, калі каго схопяць. Добра, які? Вось, глядзі. Сойка дражніла. Выдатна. Дома мы выкарыстоўвалі іх увесь час. Цяпер ты. Так, гэты сігнал азначае, што ўсё добра, і мы хутка сустрэнемся. Усё будзе добра. Эй, убачымся на вячэры. Добра. Народ, глядзіце. Сюды, глядзіце сюды. Хадзем. Вартуй, пакуль не вернемся.
Мне цікава, ці скеміць яна пра бомба-пастку. Так, выглядае, што яны перапахавалі міны вакол кіпы рэчаў. Яна дакладна скеміла, ці не так? Кэтніс, ратуй! Ратуй мяне! Ти в порядку. В порядку. Усё як має бути. Усё добре. Ти у нормі. У нормі. У нормі. Ти узорвала їх їжу? Усё до решти.
Добра. Ты мусіш перамагчы. Проспяваеш? Добра. У глибі лугу, у теню іви, конік скакав, зелений милий, кладіся спать, в очі заплющвай. Не забівайце яе. Вы створыце пакутніцу. Одну я ўжо маю. Я чуў пра 11-й раён. Гэта можа далёка зайсці. Чаго вы хочаце? Там расце незадаволенасць.
Вы ўмееце ладзіць з натоўпам. Рабілі гэта раней. Калі немагчыма іх запалохаць, дайце ім за што зачапіцца. Напрыклад. Юнае каханне. Дык вы упадабалі адшчапенцаў. Усе любяць бунтароў. Я не. Вы там былі? 10, 11, 12? Не, асабіста не. Я быў. Многа адшчапенцаў. І вуглю многа. Збожжа, карысных рэчываў. Усяго, што нам трэба. Процьма адшчапенцаў. І мяркую, калі б вы іх убачылі, вы не давалі б ім за што ўчапіцца. Ты мне даспадобы. Беражы сябе. Увага, даннікі, увага! Патрабаванне аб перамозе толькі аднаго скасавана. Ад сёння у гульні могуць быць 2 пераможцы, калі яны паходзяць з аднаго раёна. На гэтым усё. Пита. Божухна, Пита! Пита! Привіт. Усё добра. Што гэта было? Меч. Пагана, так? Усё загоіцца. Кэтніс. Кэтніс. Не. Я цябе не пакіну. Я так не зраблю. Чаму? Тут цябе не высачаць. Ужо высачылі. Мы знойдзем табе лекаў. Столькі парашутаў не спусціць. Мы што-небудзь прыдумаем. Што, напрыклад? Што-небудзь.
Гэта лекі? Не, суп. Не, я сама. Як міла. Ты мяне аднойчы карміў. Я думаю пра гэта пастаянна. Як я кінуў табе той хлеб. Піта, Я мусіў падысці да цябе, выйсці пад дождж. ты палаеш. Памятаю, як першы раз цябе ўбачыў. У цябе тады было 2 касы. Памятаю, як ты спявала ў хоры. Настаўніца спытала, хто ведае песню даліны, і твая рука ўзляцела ўгару. Пасля гэтага я штодня сачыў, як ты ідзеш дамоў. Кожны дзень. Скажы што-небудзь. Я не прамоўца. Тады хадзі сюды. Калі ласка. Нават калі я не вытрымаю, Увага, даннікі, увага! Збор на світанні. Заўтра на рогу багацця адбудзецца фэст. Нагода для яго непростая. Кожнаму з вас нешта патрэбна. Адчайна. І ў гэты раз мы плануем быць шчодрымі гаспадарамі. Пасядзі тут. адну я цябе не пушчу. Нам гэта трэба, і ты не можаш хадзіць. Кэтніс, не рызыкуй дзеля мяне, я не дазволю. Ты б зрабіў гэта для мяне. Хіба не? Чаму ты мне дапамагаеш? Цяпер я ні за што цябе не адпушчу. Піта. Калі ласка, застанься. Добра. Я застануся. Не! Дзе каханак?
Зразумела. Хацела яму дапамагчы, так? Мілата. Шкада, што ты не выратуеш, сябручка. Тая дзяўчынка, як яе імя? Ру? Так, ну, мы яе забілі. А зараз мы заб'ем цябе. Ты забіла яе. Нет! Като! Як яе імя? Як яе імя? Толькі на гэты раз 12-е для Ру. Піта, я принесла лекі. Што здарылася? Я ў парадку. Не, што здарылася? Дзяўчына з другога зачапіла ножом. Ты абяцала, што не пойдзеш. Табе пагоршала. Табе таксама трэба. Я нармальна. Мне лепей. Добра. Цяпер ты. Не трэба. Давай, твоя чарга. Давай. Давай. Ужо значна лепей. Боже мой, Піта, Я нічога не адчуваю. мы можам пайсці дамоў. Засталася наша каманда. Мы можам пайсці дамоў. Трэш адышоў. Като будзе каля рога багацця. У невядомыя месцы ён не памкнецца. Ліса можа быць дзе заўгодна. Давядзецца паляваць, ежы ў нас не засталося. Добра, я возьму лук. Я пажартаваў. Збяру чаго-небудзь. Усё добра? Я пачула гармату. Піта, гэта начніцы, ты падразу памёр. Я не ведаў. Ты мяне напалохаў. Каб цябе. Прабач. Прабач. Не ўяўляў, што яна за мной сачыла. Яна была разумнай. Занадта разумнай. Што ты робіш? Можа, Като таксама любіць ягады? Колькі часу? А поўдні? Чаму так цёмна? Мусіць, спяшаецца скончыць. Готова, Люцыя? Просто тут, сэр. Выдатна. Можаш пасунуць у сярэдзіну. Вядома.
Тое, што трэба. Выключна. Ты чула? Што гэта такое? Гэта фінал. Пойдзем. Сюди! Давай. Стреляй. И мы помрем, и ты выиграешь. Давай. Я все одно мертвяк. Завсёды був так. Раней не разумел. Як вам? Вы гэтага хотели, га? Не гэтага. Я могу гэта зрабіць. Я ўсё яшчэ магу.
Чарговае забойства. Гэта адзінае, што я ўмею. Прыносіць славу свайму раёну. Гэта не важна. Калі ласка! Увага, увага, даннікі! Адбылася невялікая змена ў правілах. Ранейшая пастанова аб 2 пераможцах з аднаго раёна была анулявана. Толькі адзін можа перамагчы. Удачы. І няхай поспех заўсёды будзе з вамі. Наперад. Хтосьці мусіць вярнуцца. Іншы памерці, у іх будзе пераможца. Не. Не будзе. З якой ласкі? Не! Вер мне. Вер мне. Разом? Разом. Добра. Раз. 2. Три. Стоп! Стоп! Шаноўнае спадарства! Перад вамі пераможцы 74-х галодных гульняў. Яны табой незадаволеныя, Чаму бы я не памерла? бо ты ім паказала... Што ж, перапрашаю, калі змяніла іх планы, я імі таксама не ўсцешаная. Кэтніс, гэта сур'ёзна. Не толькі для цябе. Яны гэтага так не пакінуць.
Скажаш, што ты не магла зрабіць інакш. Закахалася так, што адна думка застацца без яго была нясцерпнай. Ты б лепей памерла, чым згубіла яго. Зразумела? Што ты адчула, калі знайшла яго ў той ракі? That river. Што я шчаслівей за ўсіх у свеце. Я не магла жыць без яго. А што наконт цябе, Піта? Чорт, яна мяне выратавала. Мы выратавалі адно аднаго. Шаноўнае спадарства, зорныя закаханыя з 12-го раёна, пераможцы сёлетніх 74-х галодных гульняў! Мае віншаванні. Дзякую. Якая мілая брошка. Дзякую, гэта з майго раёна. Яны мусяць з табой ганарыцца. Дык што будзе па вяртанні? Я не ведаю. Мяркую, пастараемся забыць. Я не хачу забываць.
I remember tears streaming down your face when I said I'll never let you go. When all those shadows almost killed your light. I remember you said don't leave me here alone. But all that's dead and gone and past tonight. Just close your eyes. The sun is going down. You'll be alright. No one can hurt you now. Come morning light. You and I'll be safe and sound. Don't you dare look out your window, darling, everything's on fire. The war outside our door keeps raging on. Hold on to this lullaby, even when the music's gone, gone. Just close your eyes. The sun is going down. You'll be alright. No one can hurt you now. Come morning light. You and I'll be safe and sound. Just close your eyes. You'll be alright. Come morning light. You and I'll be safe and sound. Buy yourself another day. A cold wind's whisper